Дмітрий Марфушкін – майстар спорту па скачках з шастом. У гэтым сезоне графік максімальна насычаны. Зімой атрымаў траўму, аднак гэта не перашкодзіла яму заняць другое месца на Кубку Беларусі ў сваёй дысцыпліне. Зараз малады чалавек праходзіць службу ў спартыўнай роце. Мой тренер Федик Игорь Игоревич, который меня готовит, в принципе, ко всем стартам, очень большую роль, потому что он и поддержит, и выручит везде, и чем сможет, тем поможет, подскажет всегда. Яшчэ адзін прадстаўнік гомельскай каманды Дзяніс Блізнец таксама заняў прызавое месца. Мужчына ўдзельнічаў у спрынце на 60 метраў і усталяваў асабісты рэкорд. Адзіны залаты медаль зборная з Гомельшчыны ўзяла на эстафетным бегу. Нашы спартсмены першымі фінішыравалі на дыстанцыі 4 па 400. Адзін з удзельнікаў квартэту Георгій Манеў сцвярджае, перамагае каманда. Эстафету бегут 4 человека. Один человек вряд ли смог бы что-то сделать один, поэтому, в первую очередь, это мои сокомандники. Подготовка велась с сентября и планомерно подводились к старту. И пик формы попал на Кубок Беларуси. Камандны вынік дазволіў гамяльчанам у агульным заліку заняць першае месца сярод усіх абласцей рэспублікі. Усяго спартсмены паўднёва-ўсходняга рэгіёну прывезлі з Магілёва 20 медалёў. Наша команда всегда, будем говорить, очень дружная. Мы всегда поддерживаем друг друга, стараемся помогать, даже если чьи-то тренера, чьих-то учеников не приехали, всегда помогаем, поддерживаем, подсказываем, болеем друг за друга. Наверное, в этом наша особенность гомельской команды. Зараз гомельская дружына рыхтуецца да чэмпіянату Расіі па лёгкай атлетыцы, які пройдзе ў жніўні. Даніил Дробатаў, Уладзіслава Галабокіна, Васілій Асіпцоў, тэлерадыёкампанія «Гомель».